здаецца, ўсё сабраў. Цяпер засталося самае галоўнае. Ой, прыйдзецца трошкі пастарацца, каб падшукаць. Ой! Ой, добрый вечар, Цёмачка. А што ты там шукаеш? Ну не цябе, Янка. А мяне не трэба шукаць. Я тут. Прывітанне, сябры. Добрый вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. Дык што ты згубіў, Цёма? Ай, лепш бы не балбатала без конца, дапамагла б шукаць палку. Якую палку? Вялікую. А навошта яна табе? Будзе вяслом. Чым-чым? Вяслом? Што тут незразумелага? О, ты адпраўляешся ў плаванне? Ой, ну нарэшце здагадалася. А мяне возьмеш з сабой? Не ведаю, можа быць перагруз. Я перагруз? Ды я важу, як пушынка. Толькі вельмі вялікая пушынка. Цёма, бяры мяне ў плаванне, а я табе вялікае вясло знайду. Ой, калі ты са мной, тады сабе яго і шукай. Будзеш матросам. А табе вясло не патрэбна? Ужо не. Я ж буду капітанам і стану паказваць дарогу. Ух ты! А якую дарогу, калі мы плысці збіраемся? Якую? Ну, водную. А, ну, добра, я пабегла за вяслом. Ай, прыйдзецца некаторыя рэчы заплечніка выхлысці, калі са мной вялікая пушынка ў падарожжа адпраўляецца. Цёма, глядзі, якое цудоўнае вясло! Ім можна і ад хваляў адштурхвацца, і парадак на караблі наводзіць. Янка, ну які парадак ты вырашыла наводзіць? Наш карабель і так бялёткі-бялёткі. Ой, няўжо мы паплывём на белым караблі? А якога колеру, па-твойму, ільдзіна? Якая ільдзіна? Ну, звычайна, з нашай ракі. Я на ёй збіраюся ў плаванне адправіцца. Ой, яна ж вельмі холодная. Чаплей апранайся, ўсё. Добра, тады я апрану самую цёплую шапачку і капюшон. Тады, дзер, Толькі давай хутчы і нічога больш не бяры, каб перагрузу не было. Ага, добра. Прывітанне, мае даражэнькія. О, прывітанне, Паліначка. Ой, якія вы малайцы, што вырашылі ўборку зрабіць. Паліначка, пакладзі, калі ласка, на месца. Гэта наша вясло. Ух, паплывем па хвалях у марскія далі. Ой, паглядзіце, ці добра я падрыхтавалася да падарожжа. Янушка, ты так тёпла апранулася, быццам у кругасветку адпраўляешся. Ну, вядома, мы ж на вялікай ільдзіне паплывём. На якой ільдзіне? На той, што на рацэ, яна даволі вялікая. Там і мы з Янкай памесцімся, і майму заплечніку месца будзе. Пачакайце, пачакайце, скажыце, што вы жартуеце. Як можна жартаваць, калі такая адказная справа намячаецца? Ой-ой-ой, толькі не гэта. Чаго ты, Паліначка? Цёма, можа, на ільдзіне знайдзецца месца і для нашай Паліначкі? Тады трэба пашукаць ільдзіну яшчэ большую. А думаю, гэта не цяжкая справа. Ой, ёечкі, яны не жартуюць. Ніякіх жартаў! Мы ўсё цудоўна прыдумалі. Такое падарожжа цудоўнае ў нас атрымаецца. У такое падарожжа я вам не дазваляю адпраўляцца. Гэта яшчэ чаму? Таму што і дарослым, і дзецям у такі час, калі зіма сустракаецца з вясной, лепш зусім да вады не падыходзіць. Ой, ды не хвалюйся ты, Паліначка. Ільдзіна ж тоўстая, быццам сапраўдны карабель. Гэта толькі на першы погляд так здаецца, што лёд трывалы. А толькі станеш на яго, ён у момант раскрышыцца на маленькія кавалачкі. Ой, а як жа падарожнічаць на маленькіх кавалачках? Адразу ваду правалішся. Ой! Холодную-холодную ваду. А ведаеце, якая там глыбіня? Нават дна не бачна. Ды па нашай рацэ вялікія караблі хадзіць могуць. А як у такой тёплай вопратцы з вады выбрацца? А трэба клікаць на дапамогу. Вядома, калі вы ўбачыце, што з кімсьці здарылася бяда, трэба адразу клікаць на дапамогу і тэлефанаваць выратавальнікам. Нумар 112. А можа самому кінуцца дапамагаць? Ой, Янушка, не заўсёды так магчыма. Можа здарыцца, што і адзін, і другі апынецца ў вадзе. І тады дапамога можа спатрэбіцца ўжо абодву. Перш за ўсё трэба адразу клікаць на дапамогу, а пасля паспрабаваць таму, хто ў вадзе, кінуць галінку дрэва ці палку.
Ай, значыць, наогул зараз лепш не выходзіць на лёд. Вось гэта правільна, лепш любавацца ім здалёк. Тады дачакаемся цяпла і адправімся ў падарожжа на сапраўдным караблі. Толькі абавязкова з дарослымі. Напрыклад, са мной. А зараз я прапаную адправіцца ў падарожжа па мультфільму. Усе гатовыя? Давайте глядзім. Ну а зараз давайте чысціць зубкі, мыць тварыкі. Ды класціся спаць. І глядзець самыя цікавыя сны. І абавязкова ў снах падарожнічаць. Дабраныч, маленькі. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі сіні тень. Сонны тень отползая в кут далекий, сбегли зайки все в ряды, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, ваша я закрывай, баю-бай, баю-бай, пачаня ты закрывай. Пакрысе на расе патухаюць зоркі з плюшкі, гулі ўсе, казкі ўсе. Машины в гаражи, ты так сама, каля мамы, тихо-тихенько ляжи.